Жена. Усім прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. 49 раз мы сустракаемся, прыкладна чвэрць з гэтых разоў з самаізаляцыі, як і сёння у студыі, у хатняй студыі Home Studio Алексей Сапрыкін. Павел Сверло, так само з дому. Это у тебя кабинет такі імправізаваны? Это у мяне такі, ведаеш, тыпавая трохпакаёўка панельная, і гэта адзін з пакояў творча аформлены. Наш сённяшні госць гэта Павел Гарадніцкі, рэжысёр, заслужаны дзеяч, незаслужаны дзеяч культуры, вось музыка таксама і яшчэ шмат што. Тэма нашай сённяшняй размовы вельмі крутая. Беларускі свабодны тэатр паставіў спектакль праз Zoom. Спярша, калі я анансаваў гэты эфір, я напісаў, што гэта першы спектакль праз Zoom у свеце, але пасля пагугліў крыху, высветлілася, што нейкі маскоўскі тэатр паспеў крыху раней, але тым не менш. Школа для дурняў Сашы Сакалова адбылася недавно прэм'ера. Прэм'еру заўважылі ў свеце. Рэцэнзіі выпусцілі не толькі спецыялізаваныя выданні тэатральныя, мастацкія, але і такія гіганты, як The New York Times, The Guardian. Вось, і нават некаторыя беларускія сайты таксама заўважылі. Мы выпраўляемся, таксама заўважаем, і сёння пагаворым пра Zoom, пра тэатр у Zoom, пра школу для дурняў. Давайте-ка зараз заставачку. Паша, а можна неяк падрабязней пра вось гэты маскоўскі тэатр? Што там яны зрабілі, ты вось калі ведаеш? А ты гугляні, вось... Не, ну я гуглянуць магу, но вот з тваіх вуснаў было б цікава. Это спектакль быў, ці гэта ў Zoom была? Вось глядзі, карацей, гуглю спектакль через Zoom. Першыя две спасылкі на свабодны тэатр, а далей пачынаецца многоэтажка, Zoom-спектакль «Московская школа кино». В Москве запускают первый спектакль в Zoom. Спектакль в Zoom, как это работает? Карацей, все ж таки опередзелены. Просто шэраг чытак ужо было показано праз Zoom, калі вось людзі просто акторы сядзелі і чыталі. І зноў такі, да, вот вяртаючыся к пытанні, што цяпер называць спектаклем. А вось мы зараз таксама ж у Zoom, это ж таксама нейкія. У нас, па-першае, глядзіць нехта. Мы можам зараз нешта пачаць рабіць, таксама, мажліва, гэта можа быць спектакль. Што тут такая мяжа паміж зумаўскімі чыткамі і спектаклем вельмі такая хлісткая. Шчыра не ведаю, што ў іх там было ў маскоўскай школе, але мяркую так. Многоэтажка, калі называецца спектакль, шматпавярховік, да, найхутчэй яны вокны ў Zoom нейкім чынам вот так вот у выглядзе паверхаў і кватэр. Ну, найхутчэй за ўсё. Магчыма, гэта была чытка. А у вас... Да, не будзем. Можа, чытка. Ну, тут такая справа, што мы ж не гонімся за тым, каб быць першым. Ну, якая розніца? Галоўнае, я мяркую, што якасць, як гэта зроблена. А першы ты ці 20-й? Ну, анонс выглядаў бы лепш. Тут адзіная моя, вот, ну, як бы, мой боль такі. Я бачыў, што вы, ну, мяркуючы па скриншотах, не проста зрабілі спектакль у Zoom, але імкнуліся перадаць дзеянне з аднаго вакенца ў іншае. Як вы гэта прыдумлялі? Ну, дарэчы, распавядзі, калі ласка, Павел, пра тое, калі вы задумалі да каранавіруса, ці падчас задумалі паказаць яму дулю такую, да, колькі ішла праца і як гэта было? Ну, задумаўся спектакль, канешне, яшчэ да каранавіруса. У мяне з'явілася гэта ідэя паставіць па тэксце Сашы Сакалова «Школа для дурняў» спектакль. Мы пачалі ўжо нейкія кавалкі размінаць, глядзець на сцэне. Потым мы перапыніліся, зрабілі «Сабак Еўропы» па Бахарэвічу спектакль. І ўжо збіраліся вяртацца ізноў да Сашы Сакалова.
як тут здарылася гэтая напасть з намі. І мы прыйшлі на рэпетыцыю, яшчэ мы не ведалі, што у нас карантын будзе, але мы як бы у тэатр хадзіла такая, што нам рабіць, мы не можам падстаўляць і гледача, і сябе, трэба сыходзіць, мабыць, на карантин, але хацелася ўсё ж такі працаваць, забяспечыць бяспеку сабе і гледачам, але пры гэтым не губляць як бы акцёрскія прафесійныя якасці, навыкі, да, працаваць. Я не ведаю, неяк з'явілася гэтая калегіяльна, мабыць, эта ідэя. Давайте паспрабуем, парэпетировать хаця б. Не ведаю, што з гэта атрымаецца, просто паспрабаваць. Мы не ведалі тады яшчэ пра Zoom, это толькі пачыналася. І цяпер Zoom суперпапулярная платформа. Тады мы думалі, як, дзе, тэлефанаваліся, адразу там на месцы стэлефанаваліся ў месенджер фейсбуковскім. Это было так прикольно. Я першы раз рабіў такі групавы созвон, звычайна, одному человеку, а там адразу некалькі акенцаў. Это, конечно, мы так адразу, это может быть прикольно. Адразу пачала голова працаваць у кірунку, якія штукі, як это можна насычаць нейкімі цікавымі прыдумкамі. Как не просто вот говорящий голову, а нейкі ўжо экшн быў. Вось, пачалі спрабаваць, і адразу разумелі, што цікава вось зрабіць сумяшчэнне. Каб гэтыя акенцы, яны сталі вот адным пакоем, да, калі два асобных зрабіць, каб гэта ілюзія таго, што гэта ў адным пакоі адбываецца. Вось, напрыклад, зараз мы з вами вот тры вакенцы, мы з Павлом у суседніх. Я магу, напрыклад, як гэта сказаць, вот так вот працягнуць. Такі, бачиш, это трэба адрэпетаваць. Да, это трэба адрэпетаваць. А я так, я магу вось Пашу і Пашу. Оп. Ага, а я вось так вот, типа, чик, і это самае. Тут яшчэ трэба тое, што тут нейк люстэркава адлюстроўваецца, так, тут скаардынаваць, капец. Люстэркавае адлюстраванне. І я вось дадам да Пашы, што мы вось, Паша казаў, што карысталіся спачатку месенджерам Facebook, потым там Google Hangouts, але там ёсць такія пэўныя абмежаванні на колькасць людзей, якія могуць адначасова удзельнічаць у гэтых званках. Таму яны нам не падыходзілі, і да таго ж мы перайшлі потым на Zoom, а з Zoom яшчэ там і карысталіся і скайпам, як першым такім сродкам, праз які свабодны тэатр пачаў дистанцыйна ставіць спектаклі. Это класіка, да. На ўсе часы. Знаёмыя дапамагалі ствараць сваю платформу. Але там таксама тэхнічныя цяжкасці, не ўсё так проста. Бок вы маглі ўвогуле стварыць нейкі, умоўна кажучы, сайт, спектакль і паказваць, это было б, дарэчы, круто, але гэта ўжо крыху іншы праект. Мне здаецца, да. Я думаю, што гэта ў будучым, это вельмі як бы крутая ідэя, рабіць такія платформы, потому што Zoom это больш, скажем, для конференций, да, для бизнеса, для таких абмеркаванняў нейкіх майстар-класаў. А вось зрабіць сапраўды платформу, каб там быў добры як бы гукавы нейкі фільтр, да, каб зрабіць інструментарый менавіта для спектакля, потому што, відавочна, што індустрыя тэатральная, яна была не готовая да этого, да карантыну, да локдауна. Просто нам прыходзіцца карыстацца тым, што для тэатра не прадназначана, і там ёсць свае цяжкасці. Мы з Zoom вельмі доўга мучыліся. Мы як бы прыйшлі ў Zoom, і адразу наш тэхнічны менеджер Света Сугака сказала: не, ребята, мы тут доклада не будем, все валим з Zoom, как капец. Потому что з Zoom мы картинку, мы у Zoom зараз, яна выразае нас і ўстаўляе трансляцыю. Да, все так і ёсць. І калі вось хтосьці з нас вылеціць, а это просто вельмі робіцца, ты просто нажаў не тую кнопку, ці нешта там адбылося, ці інтэрнэт глюкануў, і ўсё, цябе выкідвае, і ўжо нам трэба перастрайвацца. Я разумею, все просто в окна памяняецца парадак, і капец. Але гэта, калі на сцэне акцёры граюць ролі, таксама можа нешта здарыцца. І ёсць жа шмат гэтых показак,
як яны выходзілі з сітуацыі, ну самае банальнае, забыў словы, да, вось, а калі нешта рэальна там адбываецца, да, вось. Яшчэ не было такого у зуме? Кожны спектакль такі, Паша. Ну, ведаеш, Паша, на сцэне-то можна забыць словы, але калі ў тебе раптам прападзе інтэрнэт, і ты не зможаш зноў вярнуцца ў канферэнцыю, то гэта зусім іншая справа. Раптам на таксоўцы з тэатра не ўедзеш. Так, калі глючыць зум, ты пазбаўляешься самой сцэны. Тут новы выклік, як бы, да, у тебе сцэна перагортваецца з ног на галаву, калі ты забыўся слова, ну, ты стаіш такой, ну, што-небудзь скажаш. Там, Мы да? на гэты выпадак прыдумалі такую, як бы, тэхнічная штука, але мы яе, як бы, мастацкім чынам напоўнілі. Ну, просто калі кагосьці выбівае, там трэба хвіліны 2, каб нам перабудавацца, перазайсці, подключиться. На гэты момант у нас доктор Завзы, там у спектаклі, я не буду расказваць, хто ён прамаўляе маналог, які ўжо запісаны, але ён як бы кажа, што супакойцеся, больное такое-то, все нормально, выбіло вас, нічога страшного, зараз мы будем пералічаць дні тыдня. Карацей, такія смешныя невялічкія на 2 хвілінкі маналогі, яны нам просто дапамагаюць. Такі маналог... Гэта не просто чорныя экраны напісана, тэхнічная непалага, а як бы глядач яшчэ яму цікава, што... Бо глядач можа нават не заўважыць. Можа не заўважыць, і часцей за ўсё яны не разумеюць, што гэта тэхнічны збой. А мы ў гэты час пачынаецца там просто такія гульні, хто хутчэй уключыцца, так супакоіліся, з якога месца мы пачынаем, што мы робім. Спачатку складана, а цяпер мы ўжо больш-менш прывыклі, і гэта так. Вось фактура школы для дуракоў. Яна як з зумам супастаўлялася. Мне здаецца, што тут ёсць нешта агульнае. Гэта раман пра падваенне асобы. І тут падваенне, патраенне, кожны ў сваім вакенцы, ёсць нейкая паралель. Так, безумоўна. Мы калі пачалі рабіць гэты тэкст, я зразумеў, што вось форма гэтага зума і змест гэтага твора, яны ідэальна адзін аднаго дапаўняюць менавіта ў гэтым фармаце. І, канешне, тут такое, па-моему, 100% попаданне, траплянне у тое, што ў кнізе. Як бы яшчэ больш насычыўся тэкст вось гэтым візуалам, і ты яшчэ больш сябе адчуваеш. Потому што у нас была ідэя, калі мы яшчэ на сцэне хацелі рабіць, каб не было галоўнага героя, а галоўны герой это глядач і ёсць. Он просто бачыць тое, што яго акружае. Сям'ю сваю, настаўнікаў, яшчэ некага. І тут таксама такі выкарыстаў я ход, ну, не новы ход, вядома, як бы суб'ектыўная камера. Глядач, тое, што ён бачыць, ён як бы і ёсць гэты галоўны герой. Ён голас, у гледача голаса няма, гаворыць акцёр за кадрам, але тое, што ён гаворыць, это як бы тэкст гледача. Разумееш? Не разумею, і гэта, ў прынцыпе, добра. У гледача таксама атрымліваецца падваенне асобы. Ён і глядач, і акцёр, які там... Ён знаходзіцца ўнутры сітуацыі, атрымліваецца. То есть глядач не бачыць галоўнага героя, а ён як бы ёсць галоўны герой, ён трапляе ў этой сітуацыі. Просто ты як глядач не можаш як бы гаварыць, але ты чуеш голас акцёра, які гаворыць. Ты разумееш, што гэта, ага, раз я гэта гляджу, значыць, гэта я і ёсць. І тут узнікае яшчэ трэцяя штука, таму што іх двое, а той, хто глядзіць і думае яшчэ нешта, гэта ўжо трэці. То бок чалавек па іншы бок іншага манітора, яшчэ аднаго, так? Так. І кожны свой. І таму вось узнікае ў людзей шмат, мы атрымліваем водгукаў, якія кажуць, што ім трэба яшчэ раз пераглядзець, таму што не ўсё з першага разу можа быць зразумелым і улавіць кожную там дэталь. Так, тут яшчэ тэкст такі, што і тэкст складаны. Тэкст на самай справе не проста чытаць, яго некалькі разоў перачытваю. Ну, я памятаю, там такія ёсць сказы на некалькі сторонак, напрыклад. Там такі поток свядомых, плыне свядомасці.
Дарэчы, пра перагледзець яшчэ раз. Добра, што ты, Алексей, узняў гэтую тэму. Як трапіць на спектакль, калі адбываюцца паказы, куды ісці, запісвацца, на якую картку перакідваць грошы там, як гэта ўсё працуе? Карацей, все вельмі проста. Трэба у суполках свабоднага тэатра ВКонтакце, Фейсбуке, таксама у нашай рассылцы, калі гледачы на яе падпісаныя, прыходзіць паведамленні або ёсць пасты з запісам. У гэтых пастах ёсць пасылка на Google форму, праз якую можна зарэгістравацца на адзін з паказаў, якія будуць працягвацца шточацвер да 9 ліпеня. Вось. Калі вы зарэгістраваліся, вам уже прыйдзе паведамленне за 2 гадзіны да спектакля на пошту з закрытай спасылкай на спектакль, па якой вы роўна о 8 гадзіне, а можа быць і раней, праходзіце і становіцеся гледачом гэтага нашага спектакля. Пра куды пераводзіць грошы таксама ёсць, таму што можна нам заданаціць па спасылцы, якая таксама ёсць пад кожным відэа, пад кожным спектаклем. Гэта данат, гэта не нейкі абавязковы плацеж. Не, гэта данат, гэта добраахвотна, так. Можна і не данаціць нічога. Яно хацеў я іншае пытанне задаваць, але калі тут пра грошы завялося, то трэба пра грошы. І як яно працуе? Я ведаю розныя прыклады. У адных наадварот лепш працуе, калі добраахвотнае ахвяраванне, яны нават больш збіраюць грошай, чым там разлічвалі, і чым сабралі проста прадаючы квіткі. Але ў іншых выпадках гэта наадварот, як людзей дэматывуе. Вось. Ну, не расчараваныя вы, што проста ўзялі донатавую сістэму? Слухай, а мы ніколі не прадавалі квіткі ў Беларусі, таму мы не ведаем, як гэта іншым чынам зрабіць. Можна не толькі з Беларусі падключыцца? Можна не толькі з Беларусі, так. Людзі падключаюцца з усяго свету, і нават людзі, якія жывуць там у тых гадзіннікавых паясах, якія даволі такі далёка ад Беларусі. І з Аўстраліі вот так вот глядзяць, да? Ну, з Аўстраліі, дарэчы, была такая просьба, каб даць ім некі аўстралійцам запіс спектакля, бо яны не могуць паглядзець, бо іх атрымліваецца там ноч ці раніца. Дык мы ноччу сыграем. Мастацтва патрабуе ахвяру, як гэта кажуць. Максімальная колькасць людзей у канферэнцыі зумаўскай, у якой я быў, мне здаецца, 120 чалавек было. Это была там адна прэсавая канферэнцыя буйная. Паколькі у вас збіраецца людзей, ну, колькі ўвогуле, дарэчы, гледачоў вось записваецца, прыходзіце, ўсіх вы дапускаеце? Ну, глядзі, насамрэч, тут сітуацыя, мы паспрабавалі зрабіць гэтую сітуацыю набліжанай максімальна да фармата тэатра, таму што вось калі да нас прыходзіць на нашу хатку гледачы, ёсць абмежаваная колькасць месцаў, таму мы таксама выдаем абмежаваную колькасць спасылак на кожны спектакль. Вось, таму што мы ж не адзін раз паказваем, а некалькі, там, 8-9 разоў. Вось, таму тут таксама ёсць абмежаванне, яно 101 спасылка на кожны прагляд. Вось. І таму... Думаю, што калі рабіць, чаму-то мы так робім, што калі не рабіць гэтых абмежаванняў, а выкласці яго такі вольны доступ для ўсіх, будзе много людзей, якія проста заходзяць і выходзяць адразу. То бок не цэняць тое, што ў іх ёсць такая магчымасць. Просто... Ну так, ты ж калі вот купляеш, там, ці не купляеш, ты записываешься в театр, ты як бы робіш нейкія дзеянні, і ты уже не можаш як бы просто глянуть на гадзіннік там за 10 хвілін до спектакля. Ой, что мне лень. Ну, для нота просто включить компьютер, я просто полежу на диване с книжкой. Давіце на псіхалогію, што все ж таки гэты чалавек, які атрымаў спасылку, ён заняў гэтае месца, і гэта нечае месца, і калі ён не прыйдзе, то іншы чалавек не паглядзіць. Ну, я паглядзеў, што засталося, ў прынцыпе, толькі 5 чацвяргоў да 9 ліпеня. Гэта значыць 5 паказаў. Што будзе далей?
Далее мы идем Цікава. у адпачынак на вакацыі на месяц. Так. Паглядзім, што адбудзецца за гэты час з каранавірусам. Як Спадзяёмся, думаеце, што ўжо ў новым сезоне мы, можа, паціху пачнем ужо неяк штосьці А- рабіць на сцэне. перспектывы зум-спектакля ў мірны час? Ну вось, калі можна будзе выходзіць на сцэну і не баючыся кого-небудзь заразіць, сабраць гледачоў. Як вы думаеце, ён застанецца ў онлайн-форме ці нейкім чынам перакрочыць у офлайн? Я думаю, што застанецца. Ну, то бок, не ўвесь, канешне, не ўсе тэатры, так гэта ўжо, як ведаеш, зайсці ў ваду, ты разумееш, што ты можаш у гэтай вадзе плаваць і не вяртацца туды проста таму, што з'явілася іншая магчымасць. Дзіўна будзе. Ну, і зноў-такі тэхналогіі развіваюцца вельмі хутка. І мы ўсе пакрысе у гэтую віртуальную рэальнасць прыходзім і будзем там усё больш і больш. Гэта як бы з гэтым уже нічого не зробіш. Дадзенасць, такі час. Але тэатр жывы, і ён, ну, як бы, офлайн не знікне, абсалютна не знікне. Як бы там не было, што з каранавірусам, усё роўна будзе. Новыя тэхналогіі гэта не толькі, як бы это сказаць, абмежаванне, але і магчымасці, што, ў прынцыпе, Так. дэманструе ваша пастаноўка. Галоўнае прыдумаць як. Алексей, не магу не запытацца, як акцёрам у гэтай сітуацыі. Вось, ну, адна справа, калі ты бачыш перад сабой гледачоў, сцэну, ну, у выпадку са свабодным тэатрам гэта не заўжды не, як бы так сказать, не класічная сцэна, да, гэта можа быць все, што заўгодна, стол там і гэтак далей. Але тут атрымліваецца, што акцёры, як і гледачы, сядзяць проста перад сваімі кампутарамі і, ну, нема, як гэта сказаць, кантакту вочы ў вочы з залам. Як гэта вось граць у такіх умовах? Дзе натхненне браць? Як настройвацца на сваю ролю? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што сапраўды это такі новы досвед, калі ты як бы ў такім вакууме своеасаблівым знаходзішся і не бачыш там гледачоў, ад якіх сыходзіць пэўная энергія, якой ты насычаешься на сцэне і перапрацоўваеш, і ўжо выдаеш сваю ролю. Вось. Таму, канешне, цяжкавата ў гэтым плане, калі ты бачыш перад сабой там бутэльку вады, чайнік, там нейкія іншыя кухонныя прылады, якім Ты з кухні, фактычна... да? Ты з кухні граеш? Ну, у меня некалькі лакацый. У меня вось кухня, дзе я зараз знаходжуся, і вот тут таксама можна паглядзець, абсталявана ўсё для спектакля. Тут Лабачэўскі, тут вось дошка школьная, сапраўдная. Клас. Вось. Бок мы нават крыху зараз трапілі ў гэты самы спектакль. Ну, кожны у дэкарацыі. На сцэну. Да, на Я бы наўпрост Вось. зараз, да. Напрыклад, без жартаў. Але вось я заўважыў апошнія, напэўна, паказы, што увесь час, калі не, напрыклад, моя сцэна, я там нешта раблю нейкія падрыхтоўчыя моманты да наступнай сцэны, я назіраю заўсёды за сваімі калегамі, якія або на сцэне, або таксама рыхтуюцца, і вось гэта адчуванне працэсу, яно не губляецца, не знікае, як быццам бы, вось ведаеш, мы за кулісамі стаім, мы нешта там абмяркоўваем або дапамагаем адно аднаму. Тут такі ж момант прысутнічае. Плюс для сябе я яшчэ зрабіў такую цікавую, ну, то шпаргалку, ці то такую дапаможную нейкую прыладу. Я ўключаю таксама звычайную трансляцыю спектакля і гляджу на каментары гледачоў, якія яны пакідаюць пад ёй, і гэта дапамагае адчуваць глядацкую энергетыку таксама. Што яшчэ пішуць, акрамя таго, што трэба перагледзець спектакль? Дарэчы, канешне, таксама эксклюзіўная магчымасць, якую традыцыйны тэатр не дае. Я зараз узгадаў
Мы размаўлялі пра адказнасць і чаму мы выдаем абмежаваную колькасць спасылак, і тут ясна, што на онлайн-мерапрыемствы, будь то гэта тэатр ці канцэрт ці нейкі там, не ведаю, вебінар, записваюцца людзі, але потым там ці то забываюць, ці то з'яўляюцца нейкія іншыя пляны, ці нешта яшчэ, і яны не прыходзяць, такое здараецца, конечно. І вось нам тут расказалі, што адзін наш глядач забыўся пра тое, што будзе спектакль, і лёг у ванную. І у ванной ўжо ўзгадаў, што будзе спектакль, і ўключыў на тэлефоне на сваім, і вось так, праляжаўшы ў ванне, увесь спектакль ён глядзеў. Обалдеть. Бок глядач можа сам зрабіць сабе перформанс нейкі. Ну, да. І гэта звычайна ёсць больш нагодаў засумаваць, разважаючы пра час, у якім нам давялося вось апынуцца ў звязку з каранавірусам, але тут ёсць магчымасць парадавацца таму, што можна прыдумаць і зрабіць, конечно. Так, мы проста ўспрымаць гэта як цікавую жыццёвую сітуацыю. Ну, а што мы можам зрабіць? Давайце што-нибудь зробім тады. Можа, з гэтага нешта цікавае атрымаецца. У прынцыпе, сапраўды, зрабіць там мы можам шмат што. Тут выбар за кожным свой. Можна, у прынцыпе, працягваць жыць, як жылося, можна, як мы з Алексеем у самаізаляцыі трымацца. Алексей Дарович, што ты думаеш увогуле? Колькі яшчэ ты прасядзіш з такой барадой? Ну, барада пакуль расце, таму не ведаю. Я ўжо тут падумваю адкрываць нейкую царкву сведкаў каранавіруса. Сведка самаізаляцыі. Адэпты. Слухай, ты як столпнік, вось аскет, якія сыходзілі раней і, значыць, там у адзіноце. Ну, у нас увесь тэатр аскетаў, разумееш, тады атрымліваецца. Ну, і гэта не так-то і блага. Так, сябры, мне здаецца, што запытаўся шмат пра што ўжо, і як трапіць мы абмеркавалі, і што адбываецца абмеркавалі, і нават пра нейкія цікавыя гісторыі, якія адбываюцца падчас, і пра тое, што пішуць гледачы, іх уражанні ёсць, было. Да? Што яшчэ важна сказаць такога? Можа, якія-небудзь паралельна ідуць рэпетыцыі? Дарэчы, што з сабакамі Еўропы? Пакуль што перапынак яны ўзялі, я так разумею. І, ну, якія далі, акрамя адпачынку, планы, што ёсць у свабоднага тэатра ў кішэні там, в запасе? Ты ведаеш, Лёша? Ну, я магу сказаць, што вось яшчэ ў нас на гэтым тыдні будуць у суботу, нядзелю дзве трансляцыі запісаў нашых спектакляў, якія таксама можна будзе паглядзець на нашым YouTube-канале і ў сацыяльных сетках. Таксама працягваюцца трэніроўкі штосераду і пятніцу у Інстаграме. Таксама працягваюць запісвацца і публікавацца казкі для дзяцей. Вось. А сабакі Еўропы пакуль што яны перанесены, і даты пераносу мы не ведаем, але спадзяюся, што яна будзе. Ну, мабыць, не ў гэтым годзе. Нават не ў гэтым годзе. Разумееш, Паша, справа ў тым, што спектакль меўся грацца ў Барбікан, і там такі шчыльны графік, што яны пераносяць там ледзь не на 2 гады ўсё. Ну, што я магу сказаць? Это прям такая сітуацыя, што хто не паспеў, той не паспеў. Як бы давядзецца чакаць даволі шмат. Яшчэ адзін доказ таго, што глядзець спектаклі трэба тады, калі яны ідуць, і не адкладаць гэта на заўтра ці на паслязаўтра. Ай, што? Схожу потом. А сёння... Можа, ён з часам скансервіруецца і стане як добрае віно, гэты спектакль «Сабакі Еўропы». Адляжыцца. Адляжыцца, да, можа быць, яму і трэба было. А яшчэ хочу добавіць да Лёшыных словаў, чым займаецца тэатр. Яшчэ, па-першае, мы набралі курс «Проценбраз» пры тэатры і займаемся са студэнтамі. Таксама нешта па выніках нейкія будуць цікавыя штукі. Ой, тебе котик? Да, паслухаць эфір прыйшоў котик. Так, гэта таксама прыклад онлайн-адукацыі тэатральнай, якую вось зараз тэатр праводзіць. І
Ну, літаральна з гэтага ж дня, калі мы сышлі на самаізаляцыю, это было 17 сакавіка. Так, у нас вот такие были перед карантином планы. Спектакль и набрали курс. И как бы разводные, и что далее робить. И ни у кого не было упевнености, что это спрацуе. Як займаться со студентами. Это же не просто информация, это же некий повинен быть там и физичный навык контакт. Ну, не спробуем, нечто отрывается. Есть же некий фитнес по Инстаграме, так само там робить. Все пристосовываются как могут. Ну что, у меня питания скончились. Тут выпадок такие, знову же, лепше один раз побачить, чим 100 раз почуть. Як побачить? Мы обмерковали недзе поміж 10 и 12 хвилиной, тому сябры, калі вы пропустили, подвучились поздней, адматывайте, переглядайте и так далее. Мы размаўлялі про классную, гучную, заўважаную прэм'еру беларускага свабоднага тэатра зум-спектакль «Школа для дурняў» Саши Соколова. На сувязі з нами былі самаізаляваныя рэжысёр спектакля Павел Гарадніцкі, акцёры па сумяшчальніцтве сувядоўцы культурнай сядзібы Алексей Сапрыкін. Цяпер твоя рэпліка, Алексей. І таксама самы ізаляваны рэдактар Еўрарадыё і мой сувядоўца Павел Уладальнік Коткі, Свердлоў, да. І кішоткі за Бітлз, да. Конечно. Все, сябры, думаю, што гэтым тэмпам мы пойдзем далей і пачуемся, побачимся праз тыдзень у культурнай сядзібе панядзелак о 12, як заўжды у жывым эфіры. Дзякуй, Павел, Алексей, што прыйшлі, з'явіліся і распавялі. Вось, і спадзяюся, што будзе развівацца тэатр і будуць знаходзіцца яшчэ новыя крутыя рашэнні. Да побачення. Дякую. Ну і да, чакаем кожны чацвер на спектаклі.